Хвала Христу. З Євангелія ад Матвея. Езус сказаў сваім вучням: «Валадарства нябеснае падобнае да скарбу, схаванага ў полі, які знайшоў чалавек і ўтаіў. У радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле». У літургіі сёння, магчыма, вы трошку больш пачулі, але я хачу засяродзіцца толькі на гэтай прыпавесці. Это одна з самых кароткіх прыпавесцяў, которые сказаў Христос. Это толькі один верш, Матвея 13:44. І на дзіва вельмі змястоўная гэтая прыпавесць. Такая канцэнтрацыя нейкіх думак, ідэй, ва ўсякім разе я асабіста бачу. І разважаючы над гэтай прыпавесцю, мне ўжо даводзілася даволі шмат разважаць, прапаведваць вакол гэтай прыпавесці. А сёння хачу яшчэ нават больш яе звузіць. Звярнуць увагу, у прынцыпе, з такім акцэнтам толькі на тэме скарбу. Пан Езус кажа, што Царства Божае падобнае да чалавека, які знайшоў скарб у полі, пайшоў, прадаў усё, што меў, это чарговы крок, купіў поле, выкапаў гэты скарб, здабыў яго. Это ўжо чарговыя крокі. Я хачу засяродзіцца толькі на пытанні скарбу. Што ёсць скарбам? Езус кажа у адным моманце: «Дзе скарб твой, там і сэрца тваё». Сэрца – гэта не эмоцыі у такім біблійным значэнні. Сказаў бы, сэрца – гэта і ёсць ты. Гэта такое цэнтральнае цябе, самае галоўнае. Гэта і эмоцыі, і думкі, і выбары твае, і ўся канцэнтрацыя твая. Вот это вот ёсць сэрца. І пан Езус кажа, дзе будзе скарб твой, вот туды вот ідуць і ўсе твае рэсурсы і сілы. Воля, выбар, інтэлект, розум, эмоцыі, ўсё туды ідзе. Вот што значыць, дзе ёсць скарб твой, там і сэрца тваё. Падобна, хоць, канешне, не хочацца пана Езуса раўняць з Ніцшэ, але вядомая цытата Ніцшэ, фраза, это філосафа: «Калі чалавек ведае навошта, ён ведае як». Для мяне это нешта падобнае. Ты знаходзіш мэту, яна для цябе становіцца важнай. Ты ведаеш, дзеля чаго табе трэба сягнуць гэтую мэту, і ў выніку ты падпарадкоўваеш усе свае рэсурсы. Ты даеш свой час, сродкі, выпрацоўваеш стратэгію, вымагаеш ад сябе. Вот это вот значыць, ведаеш як. Але вось гэтыя ўсе наступныя крокі, яны становяцца магчымымі тады, калі ты ведаеш навошта. Калі ты ведаеш, што ёсць тваім скарбам. Вось у выніку адказу на гэтае пытанне пасля з'яўляюцца ўсе наступныя крокі. І падобна ў прыпавесці, чалавек, калі для сябе вызначыўся, што для яго гэта скарб, у выніку гэтага пункта ён здольны прадаць усё, што мае, купіць поле, ён здольны рабіць наступныя крокі, таму што ён вызначыўся, што ёсць ягоным скарбам. Ну і вось гэтае фундаментальнае пытанне, што ёсць маім скарбам. І цікава, што у кожнага свае скарбы, аказваецца. Для некага скарб – это сям'я. Людзі трасуцца над сям'ёй, над дзяцьмі, над унукамі, іх выхаваць, накарміць, на універсітэт адправіць, і трасуцца ўсё жыццё. Для некага, нават без сарказма, канешне, кажу, полюбіў мужчына, хлопец, дзяўчыну, ўсё. Это яго любімае, ён будзе танцаваць вакол яе, ён будзе ўсё рабіць, каб яе задаволіць. Свае плюсы-мінусы. Яна становіцца скарбам для яго. Для некага праца, для некага кар'ера. Для некага шмоткі
которые ён баіцца выкінуць, бо ён прывыкшы да іх. Яны ўжо даўно згнілі, дзюравыя, размер не той, але ўсё адно шкада. Але яны нейкая памяць, яны нейкі ўспамін, і ўвогуле шкада выкідваць. Вот ён, як Плюшкін, трасецца над сваімі гнілымі шмоткамі. Вот для яго яны становяцца скарбам. У выніку хата заваленая, сараі заваленыя, ну і чалавек вот так вот жыве. Яму больш нічого не надо. Вот ён прывыкшы вот так вот расціся за всякай ерундой. А іншы трасецца над акцыямі. Іншы зацікаўлены біржай, нафтай. Там вот, ну, зусім іншыя маштабы. Да. І у нас вот такія вот яны розныя скарбы. Таму, думаю, цікава, што рэальна вельмі... А для некага скарб напіцца, сябрамі ў лазню схадзіць, чарговы дзень там на рыбалцы прасядзець, вот, ну, там суткі чарговыя. Ну, для некага вот такія вот скарбы. І цікава, што я пакуль што пра ўсё это разважаю, так вот паказваючы тыя розныя скарбы, не ацэньваючы іх, хаця, канешне, доля сарказму там недзе там і гучыць, але ну, не ацэньваючы гэтыя скарбы, а вот проста, што важна іх умець назваць, вось што важна. Таму што вот для гэтай прыпавесці, як я яе разважаю, пан Езус кажа, што чалавек знайшоў скарб, пайшоў, прадаў усё, што меў, і купіў поле з радасцю. Дакладней, ён прадае ўсё, што мае, да, ну, з радасцю, у радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае. Вось гэтая радасць, яна аб нечым сведчыць. Яна сведчыць пра тое, што сэрца ягонае тут. Таму для таго, каб вызначыцца, што ёсць маім скарбам, ну, нельга разважаць толькі на ўзроўні ідэалогіі. Таму што, калі на ўзроўні ідэалогіі, ну, тут нашы разважанні трэба скончыць. Ну, бо мы хрысціяне, што для нас ёсць нашым скарбам? Канешне ж, мы ўсе дружна павінны адказаць Царства Божае, Пан Езус, Отец Нябесны, вот, жыць у праведнасці. Мы ўсе дружна павінны адказаць. Але ж это неправда. Таму што, ну, тут не ідэалогія павінна спрацаваць. Не нейкія ідэалы, не нормы, а вот у цябе радасць, яна ёсць ці няма? Хоць нейкая радасць ёсць ці няма? Чалавек, который знайшоў свой скарб, ён мае радасць. У некага яна зашкальваюць, у некага яна ціхая радасць будзе, ну, не бяруся судзіць. Але ўсё-такі, ну, неяк ты не насілуеш сябе, табе хочацца. Табе хочацца вось пайсці на такую ахвяру, каб прадаць усё, што маеш. Табе хочацца, а не змушаеш сябе. І вот этот вот момант, ён важны, ну, адказаць, да, прыслухацца к сабе найперш, і адказаць, вот, што ёсць маім скарбам. Значыцца, аб чым я найчасцей думаю, за што я больш за ўсё перажываю, на што я трачу найбольш свой час, якія мары мае, рэсурсы мае, фінансавыя, здароўе, чалавечыя рэсурсы, вот, на што найбольш ідуць. Вот гэтыя вот рэчы, вот гэтыя пытанні такія дробныя, яны сведчаць проста, ну, дзе маё сэрца, дзе мой скарб, яны паказваюць, намікаюць. Няма чаго казаць, што скарбам маім ёсць Гасподзь, калі я ўвесь час сяджу ў агародзе, ці займаюся справамі сям'і, і ну, ці ў тэлефоне сяджу, ў тэлевізары, да, ну, не абманвайце сябе. Гасподь тады не скарб. І вот тут вот важна вот этот вот крытэрый, сказаў бы, я б яшчэ дабавіў бы не толькі радасць, але мір у сэрцы. Вот ён паказвае радасць і мір у сэрцы, радасць і мір недзе ўнутры нас, паказвае на самой справе без ідэалаў, што ёсць маім скарбам. Ці я радуюсь, ці я зацікаўлены, ці я нейкі мір у сабе ўнутры знаходжу. І вот это вот важна быць праўдзівым сабе адказаць на такія рэчы. Ну, напрыклад, я вот задаю сабе пытанне, чаму мяне
аж так дабіваюць вот некаторыя віды пабожнасці. Яны розныя, тыя віды пабожнасці, да? Розныя традыцыі, а некаторыя рэальна дабіваюць. Вот мяне асабіста яны не кормяць. І мне не трэба разважаць ідэалагічна, это правільна, неправільна, а чаму, а што. Я просто як мінімум павінен сказаць, вот мяне не кормяць, я не насычаюся, больш за тое мучае. Вот. Таму што для мяне гэта не скарб, да? Будзьма шчырымі. І ў галаве там паўкладваць сабе, это можна на сілу. Змушаць сябе неяк, да. Для мяне гэта нейкі не скарб гэта для мяне. Тут няма радасці і міра. Людзі моляцца, ім добра, а мне не. Мяне няма радасці і міра. Напрыклад, нехта там перажывае, у якой вопратцы, не ведаю, духоўныя павінны хадзіць, як павінна выглядаць літургія, як павярнуцца, як укленчыць, як перахрысціцца. А мяне не радуе такое. Такія пытанні мяне не хвалююць. Хаця раней хвалявалі, цяпер не хвалююць. Мы недавно скончылі разважаць Евангелие ад Яна, і адзін чалавек задаў мне пытанне, не то, што задаў, просто ўзгадаў, што адзін з любімых маіх фрагментаў увогуле ў Пісанні гэта 21 раздзел Евангелия ад Яна. Пасля ўваскрасення, калі Христос на беразе возера сустракае вучняў, там смажыць рыбу. І, это правда, што это любімы мой урывак Пісання. І я толькі прызадумаўся, сапраўды, чаму ён такі любімы? Чаму я яго аж так люблю? Я ніколі сур'ёз пра гэта не задумваўся. І я зразумеў, таму што мяне уражвае прастата гэтага тэксту. Оказывается, с Христом так можно просто. Можно, оказывается, с Христом сядзець і смажыць рыбу, есці. Можно пачуць, як ён гаворыць: дзеці, ці маеце што, прыйдзіце, тут ёсць. Оказывается, так можно просто, не задаючы пытання, зараз трэба стаць на одно калена ці на два. Перахрысціцца налево ці направо. Сказаць Господу такую фразу ці такую. Ці ўвогуле тарабаніць яму ўсе нашыя малітвы, добра завучаныя, вершыкамі, з інтанацыяй. Ты апрануты ў такой вопратцы ці у такой. У цябе ботиночки лакіраваныя, не лакіраваныя, запанкі, не запанкі, то есть ты адпавядаеш нейкаму статусу ці не адпавядаеш. І я бачу, што ў гэтым тэксце няма нічога. Нічога з такіх рэчаў. І, оказывается, можна так просто. З тым, который ёсць маім Богом, панам, настаўнікам, сябрам. Так просто, оказывается, можна. І адгукаецца сэрца. Во мне адгукаецца сэрца. Не ідэалогія, не нейкія нормы, а адгукаецца сэрца. Адгукаецца ўнутры радасць ад гэтай прастаты такой, непасрэднасці. І гэта аб нечым сведчыць. Такія рэчы. Яны паказваюць, што для мяне асабіста гэта нейкі скарб і ёсць. А іншае не. Мяне пачынае дражніць нават. І так распазнаецца наш скарб. Это крытэрыі радасці і міра, нешта это важнае. Я недавно слухаў такіх размоваў Божых людзей, глядзеў інтэрв'ю, і мяне здзівіла, як можна проста гаварыць пра Хрыста, пра Божыя рэчы, без нейкіх нормаў, пафаса, без нейкіх ідэалогіяў, без нейкіх замудраных тэалагічных трактатаў, нейкіх нормаў. Просто людзі, которые любяць Хрыста, яны сабраліся і просто размаўляюць, перажываюць за справы Божыя. Я памятаю, паглядзеў это інтэрв'ю, ўсё сэрца тут жа ажыла. А іншае глядзіш, ты пачынаеш мучыцца. І это сэрца, яно пачынае рэагаваць. Радасць унутраная, мір,
яно паказвае нам нешта важнае. Таму распазнанне скарбаў гэта не на ўзроўні ідэалогіі. Гэта на ўзроўні нейкім больш глыбокім. Это пытанне, кім ёсць ты. Вот нейкая праўда пра цябе. Да, вот, тую працу, которую зрабіў Гасподзь у табе. Вот, я сёння той, кім ён мяне зрабіў за гэтых амаль што там 50 гадоў майго жыцця. І вот у выніку гэтага ўсяго, да, вот так вот маё сэрца рэагуе, так, а не інакш. Я шмат разоў людзей заахвочваю як магу. Хто хоча за Хрыстом, хто хоча весці жыццё духоўнае, людзі, без Слова Божага, без Евангелія гэта немагчыма. Не абманвайце сябе, не дурыце галаву, гэта немагчыма. І колькі б я не заахвочваў, так ці інакш. І ў выніку ты вот бачыш, вот як такія стандартна, статыстычны, веруючы, католік. Ну да, мы ўсё это разумеем, Слово Божие трэба чытаць, да. Ну, але калі яно не з'яўляецца скарбам, ты зусім па-іншаму рэагуеш. Калі я зацікавіўся рухам харызматычным і полюбіў отца Еміліяна Тардіфа, кніга «Езус жыве», это была моя мара, каб выдаць яе па-беларуску. Я прачытаў усе ягоныя кнігі. На сённяшні дзень я з некаторымі рэчамі не згаджаюся, свой вопыт у мяне ёсць, па-іншаму гляджу на некаторыя справы. Окей, але вот ты полюбіў чалавека, ён для цябе важны, ты неяк там разам з ім свой этап духоўны праходзіш. Пытанняў не было, што я мог. Я чытаў усё, што было Тардіфа, я чытаў усё. Таму што вот такі вот від скарба я для сябе знайшоў. Калі я адкрыў для сябе Віктора Гюго, я праслухаў аўдыёкнігі таксама, праслухаў усе ягоныя творы. І самы вядомы «Сабор Парыжскай Багамацері», папулярны, канешне, можа больш для нейкай там рамантыкі, хаця цэнтральныя творы, канешне, зусім іншыя, але ўсё ўвогуле рэдкія творы Гюго, малавядомыя. Не то што рэдкія, малавядомыя, непапулярныя, цяжкія. Адзін з іх – это 1793, пра рэвалюцыйныя падзеі ў Францыі. Я з другой пробы, альбо з трэцяй, адолеў гэты твор. Таму што мне цяжка было, я не разумеў. Але гэта Гюго. Я адкрыў яго як нейкі від скарба. І ты яго чарговы раз штурмуеш. Таму што ён для цябе важны. Таму што в нейкай ступені я захапіўся гэтым чалавекам, ягонымі думкамі. Яшчэ адзін твор Гюго, яшчэ больш складанейшы, это «Тружанікі моря». Гэты твор узнік, калі не памыляюся, як вынік высылкі ці арышту Гюго за рэвалюцыйныя падзеі. І ён там жыў недзе там на берагах Англіі, назіраў, як жывуць бедныя рыбакі, і ў выніку узнік гэты твор, калі не памыляюся. Такая яго гісторыя. Вельмі складаны твор. Там можна замучыцца яго чытаць, слухаць, і я доўга адкладваў, каб да яго ўзяцца. І недаўна я бачыў цытату, которую выпісаў з гэтага твора. Это вялікі роман, я выпісаў толькі одну цытату. «Уединение создает либо идиотов, либо гениев». І я ўдзячны, што дзеля гэтай цытаты мне трэба было прайсці этот твор увесь. І так это працуе, калі ты адкрываеш скарб. Табе не трэба на сілу сябе ўвесь час насілаваць, сябе. У цябе сэрца працуе, это радасць нейкая з'яўляецца, нейкі мір прыходзіць, так это працуе. Калі ўвесь час сябе трэба змушаць да адносінаў з Господам, да таго, каб чытаць Біблію, то будзьма шчырыя, это не пра скарб гаворка ідзе. Што яшчэ важна, у гэтым творы, даруйце, у гэтай прыпавесці, пан Езус кажа,
што чалавек прадае ўсё, што мае, каб здабыць гэты скарб. Мы, як веруючыя, найчасцей разважаем у кантэксце граху. Нам трэба пазбыцца таго, што дрэннае. Вот. І тады, да, мы змагаемся, каб граху не было ў нашым жыцці, каб былі толькі рэчы правільныя, чыстыя, святыя. Дык вось чалавек прадае ўсё, што мае. Ён прадае не дрэнныя рэчы, я ўпэўнены. Ён прадае добрыя рэчы. І грошы, которые ён атрымлівае, золата, это таксама не дрэнныя рэчы. Это добрыя рэчы. Але ён вызначыўся, што ягоны скарб. І ён гатовы добрымі рэчамі ахвяравацца дзеля здабычы гэтага скарбу. І это не толькі катэгорыя граху. Я вот банальная рэч, вельмі банальная, да? Мы маем тэлефоны, там, маем камп'ютары, маем тэлевізары, перыядычна сядзім, глядзім нешта, ў нейкія гульні гуляемся. Ну, добра падумаўшы, ну, няма там дрэннага ў многіх гульнях, у некаторых, да, там, ерунда, у некаторых вось такіх дробных, там, чыста так вот развеяцца, нешта паглядзець, ленты, інстаграма, там, ну, в прынцыпе, што тут дрэннага ў гэтых гульнях, у гэтых фільмах, у гэтых серыалах, у этой ленце, у этой музыкі, у гэтых клумбах несчастных, да, вот. Што тут дрэннага? Нічога. Это цудоўныя рэчы. Многія. Але, калі ёсць скарб, ты павінен, тады вот здабываючы скарб, ты павінен ахвяравацца добрымі рэчамі. І, ну, таму гэтая прыпаведзь працуе тады, калі мы вызначаемся для сябе усур'ёз, без ідэалогіі, што ёсць маім скарбам. Вот так вот проста, слухаючы сэрца, шукаючы нейкі мір. І яшчэ одно пытанне, на якое я хачу адказаць. Зрэшты, даруйце, яшчэ ўзгадаў. У апостола Паўла ёсць такая класная цытата. Павел кажа, што я дзеля першынства пазнання Хрыста майго Пана, майго Господа, я ўсё прызнаў смеццем. Вот это вот для мяне галоўнае, пазнаць майго Пана, майго настаўніка. І дзеля гэтага я ўсё прызнаю смеццем. Гэтая фраза Паўла, яна вельмі радыкальная, таму што у грэцкім тэксце вось гэтае слово смецце, яго таксама можна перакладаць як, даруйце, гаўніцо. Вот проста як гной, навоз. І я некалі ў свой час пацікавіўся, нават зрабіў такі запрос, каб людзі, которые ведаюць класіку, ну, старажытных моваў, ці сапраўды так трэба перакладаць. І аказалася, маё падазрэнне апраўдалася, што ў старажытнай Грэцыі вот навоз, гной, гаўно, да, гэта тое самае слово, што і проста смецце. Мы сарціруем смецце, там шкло, там паперы, там пластик нейкі, да, ну, а тут каналізацыя. А вот у іх, ну, калі так растлумачыць, такой сарціроўкі не было. Смецце – гэта смерце. Ці гэта гаўно, ці гэта адходы бытавыя, ці гэта, ну, нешта там для свіней. Гэта ўсё смецце. І таму, як бы, правільна было б вот так вот радыкальна тлумачыць, да, што Павел кажа, што для мяне это ўсё гной і навоз, ўсё іншае, акрамя Хрыста. Але з іншага боку, ну, і не до конца правільна было б аж так тлумачыць, да. Але на што б я клаў бы націск? На тое, што смецце – гэта тое, што трэба выкінуць. Тое, што не трэба, каб награмаджалася. Вот яно тое ці іншае гэтае смецце. Часам мы добрыя рэчы выкідваем, але ўжо не трэба, каб яно награмаджалася. І апостол Павел, который вызначыўся для сябе, што ёсць ягоным скарбам, ён кажа, што вот дзеля першынства пазнання майго Пана я гатовы ўсё іншае акуратненька. Вот просто пазбыцца яго. Таму што гэта мае першынства для мяне. І яшчэ адзін важны момант. Так вот разважаю і думаю, як ж, што нам зрабіць,
каб нашае сэрца неяк вот палала, заахвоцілася, знайшло гэты скарб. Вот як рабіць, каб пабудзіць тае сэрца да сапраўднага скарбу? Па-першае, гэта этапы жыцця духоўнага. І таму ў прыпавесці ідзе мова, што чалавек вот крок па кроку. Ён вызначаецца, што ёсць скарб, наступны крок прадае, купляе, выкапвае гэты скарб. Гэта на годы працэс такі. І таму, калі Бог нам дае нейкія шансы, і вот сэрца пачынае гарэць, і ты запаляешся там недзе да справаў Божых, то трэба, каб гэты аганёк лёгонькі не заглушыць. Это не так, што ты знаходзіш скарб і ўсё, і папёрла. Не, трэба, каб вот ён маленькі аганёк, ён тлее, калі можна так сказаць, і нельга яго закідаць всякай белібердой. І, это адно, напэўна, з правілаў, да. Пан Езус у Евангелі кажа: ніхто не можа прыйсці да мяне, пакуль яго не прыцягне Айцец. Мне не падабаецца этот беларускі пераклад. Слово «прыцягне» — это ўсё адно як на сілу цянуць. Русский переклад кажа: пока не привлечет Отец. Влечь. Быть привлекательным. И я веру ў тое, што Господь, ён зацікаўлены, каб нас привлекать. Ён не цягне на силу. Ён нас заахвочвае, вабіць. Это не на силу, это не так громко. И важно вот этой вот рэчы открывать, не змарнаваць, не задушить голосом гэтага мира. И яшчэ, як абуджаецца у нас вот это вот прагненне скарбу, это ўжо мой вопыт. Той, хто адкрыў для сябе гэты скарб, вот чым ёсць Царство Божие, чым ёсць Христос, ён не павінен гэтага затрымаць для сябе. Ён павінен гэтым дзяліцца з іншымі. Я зразумеў, што той, кім я сёння станаўлюся, вот на маіх этапах жыцця духоўнага, гэта, канешне, Святы Дух, который прываблівае мяне, але ён праяўляецца ў іншых людзях. Я бачу, як ён, вот тых, хто для мяне там важны, нейкі прыклад для мяне, калі я бачу, як Дух Святы вот у іх прабывае, ува мне нешта нараджаецца. И тому вот это некая такая отказность, вот як апостол, як Христос кажа, что вы будьте моими свидками. Вы, которые познали меня, заценили, полюбили, теперь вы вот гэтым усім Духом Святым, который у вас пребывае, вот гэтым павінны подзяліцца з іншымі. Яны не могуць поверыць, як Павел кажа, як могуць поверыць, калі ім ніхто не прапаведваў, калі ім ніхто не показаў, як яны могуць полюбіць вот этот скарб, калі тыя, хто пазналі Бога як скарб, яны гэтым не дзеляцца, як іншыя могуць пазнаць. Таму гэта вялікая адказнасць, і да тых, которые ўжо перад намі, да, которые адкрылі для сябе гэты скарб, которые былі першапраходцамі, такія як Абрагам і Марыя, ім найцяжэй, бо няма на каго глядзець нават. Вот. А теперь для іншых яны павінны быць. И так вот этот огонек нараджается у нас, внутри нас. Похваленный Иисус Христос.